Усяго некалькі дзён застаецца да таго моманту, калі ўвесь свет будзе салютаваць новаму году. У гэты чароўны час кожны стараецца рабіць дабро, дарыць радасць і ўзняты настрой. Гродзенскае абласное аб'яднанне прафсаюзаў далучылася да вялікага віншавальнага марафону і зладзіла адмысловую праграму з казачнымі персанажамі для каля 200 юных жыхароў Прынёманскага краю. Віншаванні, падарункі, конкурсы ад Дзеда Мароза і Снягуркі, дух новага года лунае ў паветры. Паверыць у цуд, атрымаць незабыўныя эмоцыі і увагу дарослых змаглі хлопчыкі і дзяўчынкі з малазабяспечаных сем'яў і не толькі. Хочется, чтобы Новый год принес нашим детишкам то ожидаемое чудо-волшебство, которое они ждут, заботу от взрослых, чтобы они чувствовали уверенность в завтрашнем дне, чтобы были здоровы. Это наше будущее поколение, мы должны о нем заботиться. И профсоюзы, та общественная организация, самая большая, как никто другой, должен оказать детишкам самое большое внимание, любовь и заботу. Я очень рада, что я попала на эту елку, если честно. Надеюсь, мне очень сильно понравится. А Деда Мороза хочется только счастья и здоровья. Святочны перыяд, калі традыцыі набываюць асаблівы сэнс, сустракацца ў кампаніі казачных герояў, дзяліцца радасцю і шчырымі пажаданнямі адна з іх. Літаральна штодзень праходзяць мерапрыемствы для юных жыхароў Прынёманя. Кожнае дзіця варта ўвагі. Ранішнік, які прымала абласная філармонія, прайшоў у рамках акцыі «Прафсаюзы дзецям». У яе рамках дарослыя прадоўжаць перадаваць падарункі, віншаваць, ладзіць сюрпрызы. Працягнуцца дабрачынныя мерапрыемствы, арганізаваныя абласным аб'яднаннем прафсаюзаў да 9 студзеня 2022 года.